Наши планы и надеи были марными не раз, только Божья милосердность приведе до мети нас. Езу Тобі веру, змалку дён моих, Езу Тобі веру, хоть свет кпить таких. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай мою душу. Вера в Божу милосердность дає впевненості нам, что за нами в часе смерти нашей прийде Иисус сам. Езу Тобі веру, хоть свет Езу Тобі веру, хоть свет кпить таких. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай мою душу. В тяжких хвилях життя наших не упадай у розпач ти. Вера в Божу милосердность Тебе выведе з журби. Езу Тобі веру, змалку дён моих, Езу Тобі веру, хоть свет кпить таких. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай мою душу. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого, Амин. Пан з вами, С Духом Твоим. пусть Бог допомагає мне, Пан потребливає життя моє, охотно буду складати ахвяру Тобі, і буду славити ім'я Твоє, бо доброе оно. Гэтымі словамі антифона на ўваход пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана у першы дзень тыдня, каб слухаць Божае Слово, каб насычаць наsze сэрцы Божай моцай, якая плыне з Еўхарыстыі, з гэтага стола, дзе Езус Христус ахвяруе самога сябе, каб даць нам гэты хлеб жыцця, які ўмацоўвае нас у шляху да нябеснай айчыны. З верай і надзеяй складзём на алтары Пана нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, а асабліва будзем прасіць Божай міласэрнасці за плюст Уладзіміра у 10 гадавіну смерці, выпрошваючы для яго ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых,
и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, Який береш на себе Богайца. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, будь милосердный до слухов Твоих и помножай у их дары Своей ласки, каб живой верой, надеей и любовью яны заўсёды верно захоўвали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Быття. У тыя дні аб'явіўся пан Абрагаму каля дубоў Мамрэ, калі той сядзеў пры ўходзе у шацёр у час дзённай спекоты. Абрагам узняў вочы свае, і вось 3 мужы стаялі насупраць яго. Убачыўшы іх, ён пабег ад уходу ў шацёр насустрэчу ім і пакланіўся да зямлі, сказаўшы: «Пане, калі я знайшоў ласку ў вачах Тваіх, не абмінай свайго слугі». Пакланіўся да зямлі і сказаў: «Пане, калі я знайшоў ласку ў Тваіх вачах, не абмінай свайго слугі. Прынесу крыху вады, і вы абмыеце свае ногі, і адпачніце пад гэтым дрэвам. Я ж прынесу трохі хлеба, і вы падмацуеце сэрцы вашыя, потым пойдзеце. Бо дзеля гэтага прыходзіце каля слугі вашага». Яны сказалі: «Зрабі так, як сказаў». Абрагам паспяшыў у шацёр да Сары, сказаў: «Хутчэй замесі 3 саты лепшай мукі і зрабі лепёшкі». Потым Абрагам пабег да статка і, выбраўшы тоўстае і прыгожае теля, даў слузе, каб той хутка яго прыгатаваў. Потым взяў масла і малако, і прыгатаванае теля паставіў перад імі. Сам жа стаяў каля іх пад дрэвам, і яны елі. І спыталі яго: «Дзе твая жонка Сара?» Ён адказаў ім: «Вось у шатры». І сказаў яму адзін з іх: «Праз год у той самы час я вярнуся да цябе, а ў Сары, жонкі тваей, будзе сын». Гэта Слово Божие. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Пане, хто може жить в Твоїм шатрі? Той, хто поступає беззаганно і здійсняє справедливость, і говорить правду в серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє. Пане, хто може жить в Твоїм шатрі? Хто не чинить ближньому своєму зла і не узводить поклеп на свого сусіда? Хто з погардою глядить на злого,
али хвалить тых, хто боится Пана. Пане, хто може жить в Твоим шатры, хто сребро свое не дае на лихвярство и не прымае подкупу супраць нявіннага, хто так чыніць, не пахіснецца ніколі. Пане, хто можа жить в Твоим шатры. Читання послання святого апостола Павла до Колоссянов. Браты, цяпер я радуюся за вас у терпеннях и дополняю недохоп у моим теле покутаў Христа за ягонае тело, яким ёсць касцёл, слугою якого я стал паводле дадзенага мне дзеля вас Божьего распараджэння, каб выканаць Слово Божие, таямніцу, схаваную ад вякоў і ад пакаленняў, якая цяпер аб'явілася ягоным святым. Ім захацеў Бог адкрыць сярод язычнікаў багацце славы таямніцы гэтай, якою ёсць Христос сярод вас, надзея славы. Яго мы прапаведуем, настаўляючы кожнага чалавека і навучаючы кожнага чалавека усялякай мудрасці, каб учыніць кожнага чалавека дасканальным у Христе. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Щасливые, хто у добрым и чистым сердце заховує Божие Слово и приносить плен у терпливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час прийшов Єзус у одну вёску, і жанчына, якую звали Марта, прийняла його. У яе была сестра по ім'ї Мария, якая села каля ног Єзуса і слухала ягоныя словы. Марта ж была занятая многімі паслугамі. Яна, падышоўшы, сказала: «Пане, ці табе ўсё адно, што сястра моя пакінула мяне адну прыслугоўваць? Таму скажы ёй, каб дапамагла мне». Пан жа сказаў ёй у адказ: «Марта, Марта, ты турбуешься и клопотишься про многое, а патрэбна толькі адно. Марыя ж выбрала найлепшую частку, якая не адымецца ў яе». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христа. Присядьте, калі ласка. Умілаваныя ў Христе Пану браты і сёстры, гасціннасць – гэта неад'емлемая частка нашага жыцця. Быць гасцінным – гэта таксама вялікая навука можа быць. Хтосьці можа прыйсці неспадзявана, і трэба прыняць госця. Хтосьці прыходзіць той, каго мы, можа, баімся, бо не давяраем. Быць госцем таксама гэта вельмі важна ўмець. Вырашыць, ці прыехаць на некалькі дзён, ці можа прыйсці на некалькі гадзін. Сёння мы з'яўляемся сведкамі, як Езус прыходзіць да сваіх сябраў, да сям'і Лазара, дзе жылі таксама Марта і Марыя, две сястры.
Але ў іх две супрацьлеглыя натуры. Марта вельмі гасцінная асоба, яна зручная, яна цвёрда трымаецца, як кажуць, на зямлі. Яна хоча прыняць госця, трошчыцца пра гэты хлеб штодзённы. А Марыя, яна вельмі далікатная. Яна прымае паставу слухача, бо займацца кубкамі, талеркамі яна вырашыла, што гэта марнаванне часу, магчымасці яшчэ паслухаць прамовы навукі Езуса Хрыста. Яна сядзіць у ног Езуса. І вось канфліктная сітуацыя. Марта знервавалася і як быццам дакарае Езуса. Чы табе абыякава, што я стараюся ў розных справах, а моя сястра пакінула мяне? Як быццам змушае Езуса. Скажы, каб яна мне дапамагла. Езус Христос дае адказ дзіўны. З аднаго боку, Езус удзячны Марце за яе старанне, за яе намаганне, за яе гасціннасць. Але, кажа, Марта, Марта, ты турбуешься і клапоцішся пра многае. Я ж гэта нам усім вядома. Мы ў сваім жыцці вельмі шмат турбуемся і клапоцімся пра розныя справы. Мы не раз працуем ад ранку да позняй начы, каб зарабіць гэты хлеб штодзённы. Але ў гэтым намаганні, ў гэтай бегатні штодзённай мы можам таксама і загубіцца. Мы можам перагарэць. І потым будзем наракаць на сябе, на жыццё, на несправядлівасць лёсу. Чалавек можа загубіцца. І ён звяртаецца да Марты: ты змагаешся аб многае, а патрэба толькі адно. Марыя ж выбрала найлепшую частку, якая не адымецца ў яе. І зноў ж звяртаецца да Марыі. Яна выбрала найлепшую частку. Менавіта частку, але не ўсё. Езус Христос турбуецца пра кожнага чалавека. Ён разумее нашыя троскі, нашыя заботы. Ён ведае аб нашых мыслях, якія мы ставім у нашых жыцці, пра нашыя планы, але таксама турбуецца пра тое, што мы перажываем у сэрцы, у нашай душы. Ён хоча падкрэсліць, што варта выбраць тое, што вельмі важнае для нас. Гэта Бога. Бо калі чалавек забываецца пра Бога, пра малітву, ён аддаляецца ад яго, і тады ўсе нашы намаганні становяцца без сэнсу. Але калі мы прыбліжаемся да Бога, калі мы звяртаемся да Яго, як да нашага збаўцы, да нашага айца, то Ён нам надае сэнс нашага жыцця. Які з гэтага выходзіць для нас вывад? Праца не з'яўляецца чымсьці, што павінна
загубіць у нас веру, што з'яўляецца тым, што аддаляе нас ад Бога. Але адначасова і малітва не з'яўляецца тым, што павінна загубляць нашыя таланты, нашыя здольнасці і тое, каб мы маглі адараць патрэбнымі дарамі тут, у нашым жыцці. Jesús Христос сёння звяртаецца да кожнага з нас. Ён запрашае нас да таго, каб мы не занядбывалі слухання ягонага слова, навукі, якая нясе мудрасць гэтага свету. Адначасова хоча умацаваць нас у нашым штодзённым жыцці. Ён запрашае нас да стала Слова Божага і стала Еўхарыстыі, дзе дае гэты хлеб жыцця. Хлеб, які абяцае сапраўдную радасць нашага сэрца і дае абяцанне гэтай узнагароды у будучым свеце, дзе разам з Айцом Нябесным будзем адзінай сям'ёй Божай. Аман. Вызнаем нашую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Аман. Умацаваныя Святым Духам, узнесем праз Езуса Христа супольныя малітвы і просьбы да Айца Нябеснага. Молімся за святы касцёл, каб даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашу Айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молімся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христос. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа чэрпалі з супольнага ўдзелу ў Еўхарыстыі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Молімся за ўсіх блізкіх нам памерлых, за плюс Уладзіміра ў 10-ту гадавіну смерці, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве і ахвяры Езуса Христа, яны атрымалі радасць прабывання сярод збаўлёных у небе. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Слухай нас, Пане.
Милосердный Боже, дзякуем Табе, что Ты нас выслухоўваеш и няспынна адорваеш нас Твоёю любов'ю праз Христа Пана нашага. Амин. Ти найвищейшай слави годен, Пане, немає межа моц Твоя и мудрость, и прославлять Тебе я прагну, Боже, хоть сам несу себе и грех, и слабость, и прославлять Тебе я прагну, Боже, хоть сам несу себе и грех, и слабость. Ты наполняешь радостью и счастьем тых, кто Тебе уславляет несмяротным. Ты нас створил, каб до себе приблизить, бо всё добро земли перевышаешь. Молитесь, браты и сестры, кому и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Усемогутний Боже, Ти усі ахвяри старого заповіту заміняв одиною досконалою ахвярой. Прийми дари отданих Тобі слухав, як прийняв дари справедливого Абля і освяти їх, каб тое, що кожен з нас склав на хвалу Твоєї величі, послужило усім на збавлення, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим, Угору серці, узнавшим их до Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годно и святого Ты справедливо. Сапраўды годнага Ты і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, Небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і пійце з яго ўсе,
Бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус. Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Уладзіміра і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство владарство и моцы хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Бог человеком стал для нас и промянить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у
Вяди мяне, Божа, вяди мяне, Божа, простемруй ветер, простемруй ветер, туды, дзе убачу, туды, дзе убачу, збаўлення святло. Вяди мяне, Божа, вяди мяне, Божа, простемруй ветер, простемруй ветер, туды, дзе убачу, туды, дзе убачу, збаўлення святло. Божа, к Табе іду, Божа, Цябе шукаю, Божа, душы святло, узношу мой голас да Цябе. Молимся. Просим Тебе, Божа, да поможи милостиво Твоему народу, яки Ты узмацнил найсвятейшим сакраментом. Ученик Апьон, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашого. Амен. Послухайте, коли ласка, парафіяльні об'яви на 16-ю звичайну неділю. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у аўторак, 22 ліпеня, свята святой Марыі Магдалены, у сераду 23-го свята святой Брыгіты, законніцы, апякункі Еўропы, у пятніцу 25 ліпеня свята святога Якуба Апостола, у суботу 26 ліпеня ўспамін святых Яўхіма і Ганны, бацькоў Найсвяцейшай Панны Марыі, дзень малітваў за дзядуляў і бабуляў, а таксама людзей старэйшага ўзросту. У пятніцу 25 дзень месяца, дзень жыцця, на святую імшу ў 18 гадзін запрашаем усіх, хто прыняў духоўнае ўсынаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, і тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да зачатага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні дзіцяці і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. Таксама ў пятніцу 25 ліпеня дзень кіроўцы і асвячэння аўтатранспарту у дзень святого Хрыстафора, благаслаўленне аўтамабіляў пасля святой імшы ў 9 і ў 18 гадзін. Асабліва запрашаем на вечернюю святую імшу ў 18 гадзін усіх кіроўцаў. Адна з інтэнцый святой імшы будзе ахвяравана за іх. У суботу адпуск святой Ганны ў капліцы ў Палянах. Святая імша там у 15 гадзін. У 14:30 супольны ружанец. Сардэчна запрашаем. У суботу 26 ліпеня пры крыніцы святога Якуба, што ў вёсцы Тракелі астравецкага дэканату, адбудзецца традыцыйная адпустовая урачыстасць. Пачатак у 12 гадзін. Тракелі знаходзяцца па дарозе паміж Даліткамі і Соламі. У чацвер святая гадзіна з 23 гадзіны да поўначы. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Гародніках у 14 гадзін. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужэнства рыхтуюцца Ярослав Бальцевіч, жыве ў Ашмянах, вуліца Крынічная, і Наталля Крыштаповіч, жыве ў Ашмянах, вуліца Крынічная, аб'ява 2. Ілля Карпінскі, жыве ў Ашмянах, вуліца Стругача,
і Кацярына Шыдлоўская жыве ў Шмянах па вуліцы Стругача, аб'ява другая. Хто і хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. На мінулым тыдні адышоў у вечнасць нашыя парафіяне Вацлаў Андрушкевіч, 74 гады. Вечны адпачынак рачым даць, Пане. A światłość wieku ista, niech mu świeci, niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Вечны адпачынак рачым даць, Пане. Światłość wieku ista, niech mu świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпачынак рач ім даць, Пане. A światłość wieku ista, niech mu świeci, niech Ніх адпачывае в пакоі вечным. Даверым нова распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Памолімся за дзяцей і моладзь на канікулах, каб гэты час быў бяспечны і пражыты з Панам Богам. По Твою обронę, Czekamy, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić potrzebach naszych. ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Księdz za nami, Maryjo Pani Jasnogórska, księdz za nami. Марія Пані Яснагурська, дзякую ўсім за супольную малітву. На новы тыдзень нашых абавязкаў, заняткаў прыміце Божае благаславенства. Пан з вамі, I z duchem Twoim, нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Idźcie w spokoju Chrystusa. Dziękuję Panu Bogu. Молюся за Тебе, Беларусь, за Твоих дочок и сынов, каб была поміж нами любовь. Я молюся до Бога и прошу, хай прийде до Тебе Божие Слово, хай сиде на Тебе, Божая радость и войде в наши сердце, до Бога любовь и доброта, Христова любовь. И хоть тяжкие дни існують, і шмат злого есть між людьми, Боже, край наш прошу, не покинь, заховай от нещастя і граху. Хай прийде до Тебе Божие Слово, хай сиде на Тебе, Божая радость и войде в наше сердце, да Бога любовь и доброта, Христова любовь. Ангел Паński звестовал Панне Марії, і почерла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.